Хвала Єсусу Христу! Дорогі брати і сестри, поважані телеглядачі, у святую ноч Божого народження вас вітає Вітебська дієцезія. Сьогодні наша святочна трансляція відбувається з костьола Святої Барбари у Вітебську. Урочисту літургію буде вести біскуп Вітебський Олег Буткевич разом з місцевими святарами, представниками ордена домініканців, які працюють у гэтай парафії. У гэтую хвіліну на пачатку літургіі мы чуем, як абвяшчаецца свята Божага нараджэння. Паслухам, калі ласка, гэты літургічны тэкст. Над цудовным светом и сузирающую величь створения у кожны час прославлял Створителя. Прайшло шмат тысяча гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. С того часу прошло амаль 2000 гадоў, и Абрагам, наш отец у веры, паслухмяны Божьему голосу, отправился у невядомую землю, каб даць пачатак выбранному народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Маісей правёў дзяцей Абрагама праз чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразаў сям'і ахрышчаных. С того часу прошло амаль 1000 гадоў, и Давид, пакорлівы пастыр статка Ісая, свайго бацькі, быў намашчаны пророкам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраіль, які пастаянна упадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілон да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пакутуючы ў выгнанні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з нядолі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі, Месію, які прыйдзе і усталюе новы парадак спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 42 годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, з Дзевы Марыі, жонкі Юзафа, з дому і рода Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, Сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Христом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён слова, якое асвячае кожнага чалавека. На пачатку ўсё праз яго сталася. Ён, дарога і праўда і жыццё, прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння ў гэтую святую ноч, а дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі Божае нараджэнне Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўцу свету. Узрадуйцеся, браты, святкуйце і слаўце навіну, самую прыгожую навіну ва ўсёй гісторыі чалавецтва. Святочную літургію распачынае урачыстая працэсія. Мы зараз убачым, як біскуп у асісце міністрантаў і семінарыстаў накіруецца да батлейкі. Наперадзе ідуць міністранты з кадзілам, дым якога ўзносіцца ў вышыню. Гэта выраз імкнення кожнага з нас быць падобным да Хрыста,
чыё жыццё на зямлі было пастаянным праслаўленнем нябеснага Айца. Біскуп Олег Буткевіч падыдзе зараз да батлейкі і у хвіліне цішыні будзе маліцца за Віцебскую дыяцэзію, за ўсіх прысутных у касцёле, за ўсіх людзей добрай волі, аб супакой у свеце, за ўсе інтэнцыі, якія ёсць глыбока ў нашых сэрцах. Святкуючы Божае нараджэнне, мы звяртаемся да ўсемагутнага Бога, каб добра знаёмыя нам словы Святога Пісання, калядкі і звычаі гэтага свята агнём Божай ласкі распалілі ў нашых сэрцах новае пачуццё здзіўлення і ўдзячнасці за дар Эммануэля, Бога з намі. Святы Ян Павел II у сваёй першай энцыкліцы «Адкупіцель чалавека» піша, што, дзякуючы таямніцы уцелаўлення, Бог увайшоў у гісторыю чалавецтва. Батлеемскія яслі прадстаўляюць нам Езуса як бездапаможнае немаўлятка, якое ляжыць у яслях для кармлення хатніх жывёлаў. Гэта праўда, але праўда ёсць і тое, што Бог, які ў Езусе Хрысце прыйшоў у гэты свет з чалавечым сэрцам і тварам, быў раней за ўсё, і ўсё трывае ў ім, як кажа святы апостол Павел. Бог у Езусе Хрысце стаўся чалавекам для збаўлення чалавека. Таму мы павінны успрымаць Езуса перш за ўсё як нашага збаўцу. Калі б Бог не сышоў з нябёсаў, то чалавецтва заставалася б у грахоўным літаргічным сне. Але Бог увасобіўся і аднавіў у чалавеку свой вобраз і падабенства, паводле якога ён створаны. Бог таксама істотна змяніў чалавечую прыроду, вярнуўшы яе ў першапачатковы стан, які яна мела перад першародным грахом. Як новы Адам, Езус стаў бачным Богам, вызваленым ад комплексу зямной улады, бо сябе самога пазбавіў улады. І сапраўды, яго усемагутнага ўкрыжавалі слабыя, бессмяротнага смерцю пакаралі смяротныя, праслаўленага высмеялі людзі. Але нягледзячы на ўяўную паразу, ён сваім уваскрасеннем праявіў усемагутнасць. Праўда ўцелаўлення схіляе нас засяродзіцца не толькі на трох вымярэннях прасторы, вышыня, шырыня і даўжыня, але і на чацвёртым, якім з'яўляецца час. Збаўца прыйшоў у гэты свет, калі настала паўната часу, як кажа апостол Павел. Паўната часу паўтараецца і ў нашым штодзённым жыцці, у якім праз паслугу касцёла нараджаецца збаўца. З нараджэннем Хрыста надыходзіць радасць абяцанага вечнага жыцця, якой мы павінны дзяліцца з іншымі. Словам і ўчынкам сведчыць, што Езус ёсць валадар і збаўца. Калі гэтага не хапае, то нават самы ўзнёслы ўспамін з мінулага ператворыцца ў пустыя словы. У той жа час Хрыстус не з'яўляецца ўспамінам мінулага, але Богам сучаснасці. Таму не трэба адчайвацца, калі часам вяршыня хрысціянскага жыцця здаецца занадта высокай, а шлях занадта стромым. Хрыстус ідзе побач з намі, прымае нашыя слабасці, падзяляе нашыя намаганні, кладзе сваю моцную і пяшчотную руку на нашыя слабыя плечы і дае надзею, што асабліва важна ў наш час небачных дагэтуль маральных, грамадскіх і сусветных выклікаў. Гэта надзея ў тым, што Езус праз сваё Евангеліе вучэнне Касцёла змяняе сэрцы людзей з мэтай будаваць заснаваную на сацыяльнай справядлівасці і ўзаемнай любові будучыню.
имя Отца и Сына и Духа Святого. Любовь Бога и ласка Пана нашего Иисуса Христа и дар едности у Духу Святым нехай будут со всеми вами. Калі ж яны былі там, прыйшоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Христос нарадзіўся, славім яго. Падчас святочнай урачыстай літургіі, якую сёння перажываем з вами тут, у Віцебскім касцеле Святой Барбары, які 25 год таму стаў першым катэдральным касцёлам у новазаснаванай Віцебскай дыяцэзіі, сёння прагнем ушанаваць і падзякаваць Богу за дар яго прысутнасці сярод людзей, за святло веры і справу збаўлення, якую здзейсніў, прыняўшы людскую натуру. Разам з хорамі анёлаў і пастушкамі хочам праславіць і пакланіцца таму, хто зайшоў з неба у сумную рэчаіснасць людскога жыцця, каб яго змяніць і напоўніць радасцю, будуючы тут на зямлі нябеснае валадарства. І таму вельмі сардэчна вітаю усіх вас, тут прысутных, святароў, сясцёр законных, клерыкаў, міністрантаў, вернікаў, сабраных тут у касцеле, і вас, браты і сёстры, якія яднаецеся з намі, дзякуючы тэлебачанню. Усіх вас ахопліваю малітвай у вашай інтэнцыі і складаю за вас эўхарыстычную ахвяру, асаблівым чынам, памятаючы пра хворых і самотных, тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, вязніцах, тых, хто вымушаны святкаваць гэтае свята, гэтую урачыстасць здалёк ад сваёй сям'і. Богу, праз заступніцтва Найсвяцейшай Дзевы Марыі даручаем нашыя асабістыя справы, нашу краіну, тых, хто ёй кіруе, і сусветны касцёл, які ад сёння распачынае свой юбілейны шлях, юбілейны год 2025 годзе свайго існавання. І даручаем Богу яго лёс у сучасным свеце, просячы аб благословленні, аб пашырэнні навіны, аб збаўленні для ўсіх людзей ва ўсім сучасным свеце. І свядомыя нашай слабасці на пачатку гэтай Еўхарыстыі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам удзельнічаць у святочнай літургіі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшылі ад імі, думкай, словам, чынам і зачынам. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Толькі што мы чулі, як быў праспяваны акт пакуты. Каб годна распачаць малітоўнае бажэнства, біскуп запрасіў прысутных задумацца над сваім жыццём і шчыра перапрасіць Бога за свае слабасці і правіны. А ў гэтую хвіліну гучыць гімн «Глорія», хвала, каб падкрэсліць асаблівую урачыстасць гэтай літургіі, спяваецца гэты гімн. Молимся. Боже, Ты учинил, что в гэтую святую ночь зазяло нам сапраўднае святло Иисус Христос. Да и просим, каб с верою принявши на земле святло Его правды, мы имели удел у Его радости у небе, які с Тобою живее володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Гэтай малітвай завяршаецца ўступная частка святой імшы, і цяпер будзе літургія слова, прагучыць чытанне прарока Ісаі. Пророк Ісая апісвае няпросты гістарычны шлях выбранага народа, якому трэба было прайсці праз цемру выпрабаванняў і пакут. Варта памятаць, што пасля ночы заўсёды наступае дзень, а Езус, наш збаўца, прыходзіць, каб асвятліць наша жыццё назаўсёды. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад Табою, як весяліцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага Ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінуто ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзіўся нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якой ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць Панна магуцеў учыніць гэта.
Гэта Слово Божие. Словы псальма заклікаюць нас заспяваць пану новую песню. Вядома, гэта адносіцца да сённяшняй літургіі, але немалаважна памятаць, што ўсе мы пакліканы праславіць пана Бога таксама сваім жыццём. Няхай жа наш жыццёвы шлях будзе цудоўным спевам на хвалу Бога і радасць людзям. У словах другого чытання, яке ми зараз пачуем, святы Павел заахвочвае нас жыць разважліва, справядліва і пабожна. А дзеля гэтага неабходна адрачыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету. Апостол заклікае нас акцэнтаваць сваю ўвагу на Хрысце Езусе і ў Яго імя рабіць дабро. І пажадлівасці свету жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы, нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слова Божае.
Євангелія, яке зараз почуємо, розповідає нам історичні обставини народження Божого Сина. Бог, Створитель Сусвету, захотел прийти до людей в образе безобронного дитятки. И он не является ни для кого погрозой. Важно, как мы хотели створить у своем сердце утульное место для Его, свой Бетлеєм. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Stała się tyja dni, wyjszał od Cezara Augusta zarat, zrobić pierapis pałsioj ziemli. Gety pierapis był pierwszy podczas panowania Kwirynia w Syrii. I poszlił się zapiswać każdy w swojego rad. Pajszał tak samo i Józef z Galilei, z Gorada Nazareta w Judeju, w gorad Dawida, zwany Betlejem, bo on był z domu i rodu Dawida, kab zapisać z Maryja i zaruczanej z nim, jaka ja była ciażarnaj. Kaliż jany byli tam, nadyszał czas naradzić joj. I naradziła syna swojego pierwszorodnego. I spawiła jego i pakłała w jaśli, bo nie było im miejsca w zajeździe. Toj w okolicy byli na poli pastuchi, jak ja wartowali unaczy swój statek. Raptam zjawił się im anioł Pana i chwała Pana oświeciła ich. I wielki strach ochapił ich. I skazał im anioł, nie bojcie się, ja obwieszczаю wam wielką radość, jaka ja będzie dla wszego naroda. Bo narodził się wam siodnia w gorodzie Dawida Zbawca, jakim jest Chrystus Pan. I woź wam znak, znajdziecie niemałla, spawita je i pokładzie na je w jaślach. I raptam zjawiła się za aniołam wielka je wojska niebiesna je, jako je prasławlała Boga i wsklikała. Chwała na wyszyniach Bogu, a na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Geta słowa Pana. Дорогие браты и сестры, в эту хвилю наступае момент, калі мы паслухаем казанне, проповедь біскупа Віцебскага Олега Буткевіча. Калі ласка, слухаемся в яго словы.
Дорогие браты и сестры у Христе, шановные верники, усе, хто разом з нами сёння переживае радасць Христовага Рождества. Пророк Ісая, якога заўсёды слухаем падчас літургіі Божага нараджэння, кажа нам сёння пра тое, што Бог з'яўляецца тым, хто павялічвае радасць. Бог з'яўляецца крыніцай гэтай радасці. Ён, так як чулі з вами, з яго паслання памнажае народ і павялічвае радасць. Стварае новае жыццё, якое заўсёды выпраменьвае вакол сябе асаблівую аўру. І гэтак ёсць. Калі нараджаецца дзіцё, людзі вакол радуюцца, пачынаючы ад бацькоў, праз сваякоў, блізкіх, знаёмых і нават для незнаёмых. Выпадковых людзей, мінакоў, від маленькага дзіцяці ужо сам па сабе здольны выклікаць радасць і усмешку. Ну і добра ведаем, колькі смешных ролікаў гуляе ў інтэрнэце з удзелам дзяцей. Любім іх часам паглядзець. І новае жыццё заўсёды нясе разам з сабою радасць. Натуральна, калі ў свет прыходзіць маленькае дзіця, гэта адначасова выклікае і пытанне, кім яно будзе, які будзе яго лёс і што прынясе яно з сабою ў гэты свет. Перад усім гэтае пытанне турбуе і ставяць сабе ягоныя бацькі. І гэта не проста пытанне. За ім стаіць надзея, мары, чаканні, якія звязаны таксама і з уласным жыццём блізкіх яму людзей. І тым больш, усё гэта актуальна ў выпадку кагосьці, чыё нараджэнне і прыйсце было прадказана шмат вякоў раней і было такім доўгачаканым. З жыццём і місіяй каго была звязана надзея і спадзяванні не проста адной асобна ўзятай сям'і, але шматлікіх пакаленняў, з пакаленняў людзей не толькі аднаго народа, але па факту і ўсяго чалавецтва. У такім выпадку цалкам зразумелымі становяцца словы і заклік апостала Паўла, які мы неаднойчы чулі падчас адвенту, перыяду, які нас рыхтаваў да Божага нараджэння. Радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз кажу, радуйцеся. Далей пророк Ісая пералічвае дабрадзействы, звязаныя са з'яўленнем доўгачаканага Месіі. І так, як з вами чуем. Зламанае ярмо і кій прыгнятальніка, спалены бот ваюючага жаўнера і забруджанае крывёй адзенне, умацаванае правасуддзе і справядлівасць і, як вынік, канчаткова усталяваны мір. Гучыць гэта сапраўды вельмі аптымістычна, прывабна і абнадзейваюча. Але з моманту прыйсця ў свет абяцанага людзям збаўцы, як бачым, і, на жаль, не шмат што змянілася. Далей трываюць войны, якія яшчэ больш становяцца штораз то больш небяспечнымі і глобальнымі. Далей існуе рабства і гандаль людзьмі. Далей толькі ў марах яшчэ ўсё застаецца паўсюдная справядлівасць і правасуддзе. Не заносіліся нейкія глобальныя перамены, так як бачым гэта і чытаем у Святым Пісанні, нават за жыцця Езуса Хрыста. І таму ў пэўным моманце, як ведаем, нават сам Ян Хрысціцель калісьці запытаўся праз вучняў у яго: ці ты той, хто мае прыйсці, ці чакаць нам іншага? І гледзячы на існуючую вакол нас рэчаіснасць, можам часам і мы, і нам дзесьці насоўвацца гэтае пытанне. Ці гэта той Езус, які прыйшоў збавіць свет, ці, можа, прыйдзе хтосьці іншы?
І што ж на гэтае пытанне можа нам адказаць Святое Пісанне? Прыгадаем сабе словы апостола Паўла з паслання да Тіта, якія ось хвілінку таму мы з вами пачулі ў другім чытанні. Яно каротенькае, таму дазвольце, што я яшчэ раз яго вам зацытую. Умілаваныя, з'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, увага, руплівы у добрых учынках. Як бачым, апостол ўсё ж такі сцвярджае, што ласка з'явілася. І што яна якраз збаўчая для ўсіх людзей. Ёсць толькі адна умова, каб яна пачала дзейнічаць. Нам трэба, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жыць разважліва, справядліва і пабожна і быць руплівымі ў добрых учынках. Ну і вось тут можна было б паставіць пытанне. У чым справа? Прычым тут пабожнасць і што перашкаджае чалавеку жыць разважліва і справядліва і быць руплівым у добрых учынках? Паглядзіце, як падаецца, вельмі добрае і трапнае пытанне. Што перашкаджае чалавеку жыць разважліва, справядліва і трывала рабіць дабро? Ну, не ўваходзячы ў сферу псіхалогіі і сацыялогіі, якія, напэўна, б далі адказ на гэтае пытанне з свайго пункту гледжання, дапоўнім гэты адказ з пункту гледжання тэалогіі. Перашкаджае адсутнасць Божай ласкі, Божай дапамогі. Ну, больш правільна было б, канешне, сказаць не адсутнасць, а непрыняцце, ігнараванне гэтай дапамогі, бо на сілу, насуперак волі чалавека, Бог гэтай ласкі не дае. Ну і таму Езус, як ведаем, калі збіраўся зрабіць нейкі цуд, дапамагчы выратаваць чалавека, то часта ставіў яму пытанне. Ці верыш, што магу табе гэтае зрабіць? Калі адказ быў пазітыўны, адказваў: няхай табе станецца паводле тваёй веры. Ну і на іншым месцы, параўноўваючы ў адной з прыповесцяў сябе да вінаграднай лазы, казаў: без мяне нічога не можаце зрабіць. Ну і таксама у сітуацыі з апосталам Паўлам у пэўным моманце сцвердзіў: хопіць табе маёй ласкі. Канешне, ну, можам прывесці, напэўна, шмат прыкладаў таго, што нават няверуючы чалавек можа жыць вельмі прыстойна і сумленна. Так, такіх прыкладаў ёсць шмат. І гэтаксама праўдай з'яўляецца і тое, што і сярод веруючых, на жаль, здараюцца прыклады, мякка кажучы, неадпаведнага хрысціянскага жыцця. Аднак, так у адным, як і ў другім выпадку, гэта ўсё ж такі выключэнні. Бо без веры чалавеку цяжка знайсці трывалую матывацыю да па-сапраўднаму годнага жыцця і быць адкрытым на дзеянні Божай ласкі. А веруючаму чалавеку заўсёды прасцей вярнуцца на добрую дарогу, нават калі здарылася з яе збочыць. Паводле словаў збаўцы, нездаровым патрэбны лекар, але хворым я прыйшоў заклікаць да пакаяння не праведнікаў, але грэшнікаў. Дык вось, вяртаючыся да пытання, ці той гэта Езус.
Смело можам быць перакананымі, што так, гэта ён. І іншага збаўцы у гэтым свеце ўжо не будзе. Мінулымі векамі, а не аднойчы і нашым асабістым жыццём, духоўным досведам можам пацвердзіць, што той, хто знайшоў у сваім жыцці Хрыста і паверыў у Яго, даверыўшы Яму сваё жыццё, становіцца ў Божых руках прыладай прымірэння, суцяшэння, падтрымкі і выратавання. Такімі былі вялікія шэрагі святых, праз заступніцтва якіх мы па сённяшні дзень атрымліваем патрэбную дапамогу і благаслаўленне. У іх мы часта бачым прыклад мужнасці ў вызнаванні веры і вернасці свайму пакліканню. Для такіх людзей, як святы Францішак з Асізі, святы Антоній Падуанскі, святы айцец Піо, святы папа Ян Павел II, святая маці Тэрэза з Калькутты, або бліжэйшая да нас, благословленная і па тэрыторыі, і па часе, пакутнікі з Рощицы, благословленный отец Юрий Кашир и Антон Ляшчевич, 11 мучениц сестер Назарытанок з Новогрудка і шмат іншых. Для гэтых людзей Христос быў не толькі нейкай не быў для іх нейкай выдуманай фігурай, але галоўным рухавіком і матыватарам іх жыцця і іх дзейнасці. І тое, што свет яшчэ не пазбавіўся нянавісці, падзелаў і войнаў, што церпіць ад злоўжывання і несправядлівасці, не шкадуе, не шануе людское жыццё, псуе навакольны свет, гэта не справа памылковасці навукі Езуса Хрыста ці неадпаведнасці яго асоб. Рэч у нашым асабістым недаверы, сумнівах, а часам і нежаданні саступіць Богу першае месца ў сваім жыцці. І таму нараджэнне Езуса Хрыста – гэта цудоўны час, чарговы шанец, які мы атрымліваем, каб прыглядзецца сваім адносінам з Богам і паспрабаваць крыху больш дапусціць яго ў сваё жыццё, прыняць яго любоў і радасць, якую нясе з сабой маленькае, нованароджанае Божае дзіця. Дзіця, як ведаем і чулі, пакладзенае ў яслі. Дарэчы, як ведаем, традыцыя будаваць яслі на Божае нараджэнне ў каталіцкім касцеле ўзнікла дзякуючы святому Францішку з Асізі. І ў мінулым годзе мы святкавалі аж 800-годдзе батлейкі. Першапачаткова гэта не была штучная інсталяцыя ў будынку касцёла, так як гэта пераважна маем сёння. Гэта была рэальная стайня з жывёлай на вуліцы па-за касцёлам. І ідэя яе ўзнікнення было дапамагчы чалавеку акунуцца ў атмасферу гэтай падзеі, каб, перажываючы яе больш глыбока, кожны сам мог паспрабаваць стацца маленькім дзіцём, паспрабаваў адчуць на сабе, адчуць сябе на месцы маленькага Езуса. І гэта вельмі важны момант у нашай веры. Памятаем, што Езус выразна казаў пра гэта ў сваім навучанні. Калі не навернецеся і не станеце, як дзеці, не увойдзеце ў Божае валадарства. Што гэта азначае? Перадусім тое, што чалавек павінен навучыцца прымаць сваё жыццё як дар ад Бога, усвядоміць сваю залежнасць ад Яго. Это адзіная залежнасць, якая дае чалавеку сапраўдную свабоду. Дзіцё не можа быць незалежнае ад сваіх бацькоў, бо ў гэтым выпадку пазбавіла б сябе чагосьці для сябе найважнейшага, а менавіта іх любові. Божая любоў не зневаляе чалавека, але дазваляе уласціва развівацца і ўзрастаць. Бог хоча, каб мы прынялі ягоную любоў, не шукалі яе, перадусім шукалі і аб ёй прасілі. Перадусім той любові, якая прабачае, любові міласэрнай, якая загойвае раны і лечыць,
наше сэрца. Паспрабуйма. У часе гэтых святаў адчуць сябе маленькім дзіцём у руках Божых, у руках Марыі, маці Езуса. Разам з пастушкамі паспрабуйма знайсці і распазнаць гэты знак Бога, які ў маленькім дзіцяці стукаецца ў нашае сэрца, шукаючы прытулку і, прынамсі, крыху цяпла. Маленькі Езус да кожнага з нас і далей працягвае свае маленькія ручкі. Ён не прэтэндуе на нейкае нашае багацце. Ён хоча аднаго, каб мы, як ягоныя маці, былі поўныя ягонай любові, ягонай ласкі. Маленькаму дзіцяці, як ведаем, нельга адмовіць. Сёння яго дзень нараджэння. І няхай падарункам Богу, які паклаў сябе не ў каралеўскім палацы, але ў звычайныя яслі, будуць нашыя сэрцы з абуджанай і распаленай наноў верай. Сэрцы, здольныя змясціць нават бездань Божай любові. Амен. Дорогие браты и сестры, только что прогучали словы казання, якое промовив до нас біскуп Віцебський Олег Буткевич. У гэту хвіліну зараз прогучаць словы визнання віри, асабліва молитва, яка пригадує нам тыя моменты, тыя істини, які ми визнаємо своїми вуснами, але і так само спробуємо паводле гэтай віри жыць. Навучанне Касцёла заўсёды падкрэслівае, што вызнаваць веру трэба не толькі вуснамі. Важна, каб наше жыццё супадала з тым, што мы прамаўляем, каб па нашых учынках было бачна, што Езус з'яўляецца нашым валадаром, таму што Ён дзеля нас прыйшоў у гэты свет. Вызнаем нашую веру. Веру адзінага Бога, Айца Сына, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, раз якого ўсё сталося. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення зышоў з неба укленчаны. І на третий день воскрес паводле Писання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророка. Веру ў адзін святы каталіцкі апостольскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які ў гэтую ноч аказаў сваю вялікую любоў да ўсіх людзей з даверам, узнесем наши супольныя молитвы. Молимся за святый костел, каб обвещал усяму свету вечную любовь Бога, объявленную у Христе. Тебе просим. Молимся за тых, кому доручена миссия обвяшчэння Божьего Слова, каб яны рупліва и отдано выконвали свое задание. Тебе просим. Молимся об супокоі ва ўсім свеце, каб кожны чалавек адкрыў сваё сэрца для Хрыста, які з'яўляецца крыніцай супакою. Цябе просім.
Молимся за тых, хто знаходзіцца на вайсковай службе, каб Христос, які прыходзіць на зямлю, адарыў іх сапраўднай радасцю. Цябе просім. Молимся за хворых і самотных, каб радасць Бэтлеемскай ночы напоўніла іх сэрцы надзеяй. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы імкнуліся сваім жыццём праслаўляць Бога. Цябе просім. Молимся за ўсе хрысціянскія сем'і, каб кожнае новае жыццё, якім Бог іх адорвае, прымалі як вялікі Божы дар, умелі шанаваць гэтае жыццё і стваралі добрыя умовы для яго развіцця і ўзросту. Цябе просім. Міласэрны Божа, учыні, каб праз прыйсце на зямлю уцелаўлёнага слова заяснела ў нашых сэрцах святло Тваёй праўды праз Христа, Пана нашага. Дорогие браты и сестры, завершилася літургія слова падчас гэтай святой імшы, і далей будзе працягвацца наше богослужэнне праз літургію эўхарыстычную. Бог стаў чалавекам, Ён прыйшоў, каб пасяліцца сярод нас. Бог не дзесьці далёка ад нас, Ён блізка. Імя Эмануэль азначае Бог з намі. Ён не хтосьці невядомы, у яго ёсць бачнае аблічча, і гэта твар Езуса Хрыста. Дарагія браты і сёстры, абвяшчэнне таямніцы Божага нараджэння заўсёды новае і актуальнае, заўсёды дзіўнае і радаснае, таму што яно пераўзыходзіць усе нашыя самыя смелыя спадзяванні. Перш за ўсё таму, што гэта не проста чутка, а сапраўдны факт. Гэта падзея, аб якой распавялі нам вартыя даверу сведкі, што на свае вочы убачылі Езуса з Назарэта. Знаходзячыся побач з ім, назіраючы за яго сталеннем, яго дзеяннямі і слухаючы яго словы, сведкі Евангелія прызналі Езуса Хрыста Месіяй. Убачыўшы яго воскрослым пасля ўкрыжавання, яны цалкам пераканаліся, што Хрыстус сапраўдны чалавек, які паходзіць ад Айца, поўны ласкі і праўды.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Якое будет Тебе, Пане, да сподобы и приемной нашей ахвяра, якую складаем Тебе у гэтую святую ночь Христового народжения, каб прастаемнічае перемяненне дару, мы атрымалі удзел у боскасці Твайго Сына, у якім нашая чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. У гору серцевих. Подякуєм Пану Богу нашому. Справды годно это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсёды и всюды Тебе складали подяку. Пане святый, Отче всемогутный, вечный Боже, бо прастаемницу теловленого Слова зазяла для вочей нашей души новое святло Твоей хвалы, каб мы, познаючи Богу бачной постати, были им узнесены до любови необычных речах. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню. И мы с усими хорами анёлов прославляем Тебе, разом с ними вскликаючи. Толькі што прагучаў гімн «Санктус», а ў гэтую хвіліну працягваецца эўхарыстычная малітва, падчас якой адбываецца цуд перамянення хлеба і віна у цела і кроў Хрыста. Мы пачуем з вуснаў святароў і біскупа працяг эўхарыстычнай малітвы, падчас якой яны будуць маліцца за вернікаў каталіцкіх парафій, за тых, хто злучаны з Христом повязямі святого Хросту. Будуць успамінацца імёны прысутнага біскупа Олега, папы Францішка, і святары таксама памоляцца за памерлых вернікаў. Праз яго покорно молім Цябе, Пане. Освяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю
Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і, чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой і Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, kab my zmogli otrzymać spadczynu z wybrannikami Twoimi. Najpierw z Najświętejszej Pannej Bogorodzicą Maryjaj, ze świętym Józefem i jej obrannikami, ze świętymi apostołami Twoimi, sławnymi muczenikami, z naszymi świętymi opiekunami z chrostu, ze świętoj Barbaraj, отцом Домиником, świętymi ziemi białoruskiej i всіми świętymi, przez zastupnictwa jakich my spodziewamy się na Twoją niestomną dopomogę. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які перегрымуе на зямлі. Со слугой Твоим, папам нашим Францишком, присутным поміж нами біскупом Олегом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленым. Будь милостивы до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перед Тобою. О добрый Ойчо, ласкаво з'яднай з собою усіх рассеяных по свете дзяцей Твоих. Наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа,
Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Наступае момант малітвы, якую ведаюць усе хрысціяне. Яе навучыў нас сам Езус Хрыстус. Гэтая малітва прыпамінае нам, што мы Божыя дзеці, а наш сапраўдны дом – Божае валадарства. Гэта малітва «Ойча наш». Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольными от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, який живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою. Знак супакою – гэта знак прымірэння. Братэрская любоў і сапраўднае сяброўства – гэта той складнік, які павінен знаходзіцца ў падмурку любой супольнасці. Тым больш, калі мы гаворым пра парафію, пра дыяцэзію. Бог хоча, каб мы ішлі дарогай збаўлення разам, падтрымліваючы слабых і шукаючы тых, хто прапаў ці заблукаў у гушчары спакусаў і падманлівых прапаноў гэтага свету.
Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. У гэту хвіліну наступае момант святой камуніі, калі біскуп, святары прымаюць найсвяцейшае цела Езуса Хрыста, спажываюць ягоную кроў, і таксама вернікі, прысутныя ў касцёле, змогуць прыняць гэты сакрамент Еўхарыстыі, калі яны былі ў сакраменце споведзі, калі на сваім сэрцы не маюць цяжкога смяротнага граху, то ў такім выпадку могуць прыступіць да святой камуніі. Слово сталося тілом, і ми бачили славу Ягоную. Дарагія браты і сёстры, слова сталася целам. Слова і цела – гэта дзве супрацьлеглыя рэальнасці, таму слушна ў свой час папа Бенедыкт XVI задаў пытанне, як можа вечнае і ўсемагутнае слова стаць слабым і смяротным чалавекам? Адказ ёсць толькі адзін. Так учыніла любоў. Той, хто любіць, хоча ўсім дзяліцца са сваім любым, хоча быць у еднасці з ім. Таму ў Святым Пісанні паказваецца доўгая гісторыя любові Бога да свайго народа. Любові, якая, па словах святога Яна Паўла II, дасягнула сваёй вяршыні ў Езусе Хрысце. Слова сталася целам. Святло гэтай праўды адкрываецца кожнаму, хто прымае яе з вераю, бо гэта вялікая таямніца любові. Святло Божага нараджэння праліваецца на ўсіх, хто адкрыты на шчырую любоў. Так было ў Батлеемскую ноч, так ёсць і сёння. Уцелаўленне Сына Божага – гэта падзея, якая адбылася ў канкрэтны момант гісторыі, але ў той жа час выходзіць па-за яе межы. Папа Францішак, разважаючы аб гэтай праўдзе, піша: «Сярод ночы гэтага свету запальваецца новае святло, бачнае простым позіркам веры, лагодным і пакорным сэрцам чалавека, які чакае збаўцу». І гэта не проста факт, які адбываецца сам па сабе, незалежна ад нас. Прыняцце гэтай праўды патрабуе нашай веры, нашага так, выказанага сэрцам. Дарагія браты і сёстры, чаго сапраўды шукае наша сэрца, як неправды? Яе шукае кожнае дзіця, задаючы бацькам і выхавацелям шматлікія пытанні. Яе шукае малады чалавек, які жадае знайсці глыбокі сэнс жыцця. Яе шукаюць усе мужчыны і жанчыны, імкнучыся спраўляцца са сваімі абавязкамі ў сям'і і на працы. Яе шукае кожны пажылы чалавек, каб мець адчуванне паўнаты зямнога існавання. Слова сталася целам. Штогадовае святкаванне ўрачыстасці Божага нараджэння – гэта святло для народаў, для супольнага шляху чалавецтва. Эмануэль, Бог з намі, прыйшоў як кароль справядлівасці і супакою. Як мы ведаем, яго валадарства не з гэтага свету, але яно важнейшае за ўсе зямныя валадарствы. Гэта як закваска для чалавецтва. Калі б яе не было б той магутнай сілы, якая кіруе намі ў супрацоўніцтве дзеля агульнага дабра і ў самаахвярным служэнні бліжняму. Вера ў Бога, які пажадаў падзяліцца з намі сваёй любоўю,
пастаянна заахвочвае нас да ўдзелу ў гэтай Божай гісторыі збаўлення. Дарагія браты і сёстры, давайце разам сузіраць гэтую вялікую таямніцу любові, Божае нараджэння. Няхай нашыя сэрцы будуць асветленыя святлом, якое ззяе ў бэтлеемскіх яслях. Няхай святло Божага нараджэння зноў заяснее і натхніць нас да пошукаў справядлівага і мірнага суіснавання. Няхай пасланне прысця Эмануэля, што абнадзейвае, супакоіць усялякі боль і суцешыць кожнага з нас у цяжкіх выпрабаваннях, даючы сілы і надзею на будучыню ўсім людзям добрай волі. Браты і сёстры, святы Божага нараджэння і наш актыўны ўдзел у іх перыяд калядаў можа стаць своеасаблівым пятым Евангеліем, якое мы пішам жыццём веры ў сённяшнім свеце. Давайце рабіць гэта мужна, нават калі, можа, здараюцца памылкі. Давайце абвяшчаць свету Евангелія праз нашыя працягнутыя далоні ва ўчынках міласэрнасці, згодна з наказам Хрыста. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Молимся. Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святкаваць нараджэнне нашага Адкупителя и годным жыццём заслужить лучнасць з ім у небе,
які живей володарить на веки вечные. Дякуем Пану Богу за гэты цудоўны час, за гэтую цудоўную ноч, якая принесла свету збаўца. Сапраўды, як кажам, не толькі ўспамінаем гэтую падзею, мы рэчаісна яе перажываем. Бо Бог, аднойчы стаўшыся чалавекам, заўсёды застаецца разам з намі, як паўтараем гэта ў малітве, Слово сталося целом і пасялілася сярод нас. І так, як узгадалі, яго нараджэнне – гэта момант, калі мы зноў прагнем адкрыць перад ім нашае сэрца. Стайня, у якую дазволіў сябе пакласці і сам выбраў гэтае месца, гэта вобраз вельмі часта нашага сэрца, нашага жыцця. Калі прыходзіць у яго Езус, Ён перамяняе, асвячае, Ён напаўняе, як казалі з вами, нашае жыццё, нашае сэрца радасцю і чыніць нас здольнымі гэтай радасцю і гэтым супакоем дзяліцца з бліжнімі. І таму шчыра хачу падзякаваць усім вам за супольную малітву. Падзякаваць тут прысутным святарам, айцу Браніславу, айцу Паўлу, за падрыхтоўку гэтага свята, за падрыхтоўку гэтай літургіі, падзякаваць клерыкам, падзякаваць міністрантам, службе парадку, канешне, нашаму шаломнаму хору, які таксама ўжо набліжаецца да свайго 25-гадовага юбілею, жадаем ім поспехаў і перадусім у прыгожанні літургіі, бо гэта малітва. Хто спявае, як казаў святы Аўгустын, той двойчы моліцца, ну а прыгожы спеў яшчэ больш павялічвае Божую хвалу. Дзякуй вялікі. Канешне ж, не было б магчымасці, каб падзяліцца гэтай радасцю з усім светам, калі б не нашае тэлебачанне, шчырая ўдзячнасць нашай тэлерадыёкампаніі «Вітэбск» на чале з яе дырэктарам лабатінскім Вадзімам Нікалавічам, творчай групе, калектыву, сёмачнай групе, дзякуючы якой гэтая урачыстасць, гэтая радасць магла выйсці па-за сцены гэтага касцёла. Дзякуй тым, хто лучыўся з намі, дзякуючы гэтай трансляцыі праз тэлебачанне ў малітве. Яшчэ раз жадаем усім тым, хто не змог прысутнічаць асабіста, фізічна ў касцеле, адчуць гэтую блізасць Езуса Хрыста. Малітва сапраўды яднае людзей. І не толькі тых, хто жыве ў гэтым свеце. Малітва яднае з нас, з нашымі продкамі, з тымі, хто адышоў ужо з гэтага свету. Нехай яна і перадусім. Гэтая малітва яднае нас з Богам. Дзякуй тым, дзякуючы каму маглі ў супакоі сёння маліцца, дзякуй міліцыі, службе парадку, і ўсім, без каго гэтае святкаванне не было б такім утульным, бяспечным і прыгожым. Ну і напрыканцы, дазвольце яшчэ раз усіх павіншаваць з гэтай цудоўнай, прыгожай, узнёслай падзеяй. Бог прыходзіць у жыццё чалавека. Спрабуйма адкрыць на гэтую праўду нашае сэрца. Спрабуйма паверыць, бо, як узгадалі з вами, Бог не чакае чагосьці ад нас. Ён прыйшоў, каб нас адарыць супакоем, адарыць радасцю тым, чаго так чалавек у гэтым свеце патрабуе. Няхай перажыванні гэтай падзеі учыніць нас таксама здольнымі дзяліцца гэтай радасцю і гэтым супакоем. Няхай праз гэта мы будзем сведчыць аб веры у Езуса Хрыста і такім чынам будаваць ужо тут, на зямлі, яго валадарства. Таму моцнага спакою, упэўненасці ў заўтрашнім дні, мірнага неба сёння над галавой, няхай заступніцтва Найсвятейшай Панны Маріі, няхай Божае благословенне, якое прынёс нам Езус Христос, спачне на кожным вашым сэрцы, у кожнай вашай сям'і, над усёй нашай Беларусю. Няхай радасць
з нараджэння нашага збаўцы будзе нашай агульнай радасцю, і хай яднае ўсіх нас у одну вялікую сям'ю дзяцей Божых. І напрыканцы мне засталося яшчэ толькі удзяліць вам Божага благаслаўлення, і няхай гэтае благаслаўленне разам з вами прыйдзе да вашых дамоў, у асяроддзе, дзе жывіце, працуеце. Няхай гэтае благаслаўленне трывае у вас праз увесь гэты час і на працягу ўжо хутка надыходзячага 2025 года. Няхай для кожнага з вас ён будзе шчаслівы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай імя Пана будзе благословлено. Дапамога наша у імені Пана. Бог бясконца добры праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Няхай ён адгоніць ад вас цемру граховыя, асветіць вашыя сэрцы святлом ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і учыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Усіх вас няхай благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Дорогие браты и сестры, только что мы атрымалі з рук біскупа Віцебскага Олега Буткевіча Божае благословление. И на этом заканчивается святошная трансляция с костела Святой Барбары у Витебску. С вами был я, ксёндз Віктор Місевіч и телекомпания «Витебск». Великий дякую усім, хто переживаў з нами гэтую ноч Божага нараджэння. Ад свайго імя і імя ўсіх супрацоўнікаў телекомпании «Витебск» дазвольце пажадаць вам з нагоды свята моцнай веры і агромністай любові. Няхай маленькі Езус шчодра вас благословляе, няхай пануе ў вашым жыцці супакой і радасць. Божы Сын дзеля нас прыйшоў у гэты свет. Езус нарадзіўся, славім Яго.